Выставы, канцэрты, тэатральныя пастаноўкі, літаратурныя вечарыны, танцавальныя батлы. Зараз для культурнай адукацыі і выхавання прапаноў лічыць не пералічыць. Нацыянальны хіт-парад таксама ў спісе лепшых прапаноў. Я Дмітрый Карась. Вітаю вас, меламаны. У эфіры 100 песень для Беларусі. Некалькі слоў пра выдатны настрой і адпаведныя эмоцыі. Гэтага я жадаю ўсім, а вось гарантаваць не магу. А ўсё чаму? А ўсё таму, што па хіт-парадных правілах на самым пачатку сустрэчы я вымушаны назваць тых, хто вылятае з нашага плейліста. Натуральна, хацелася б, каб ён штотыдзень папаўняўся і ўсім у ім хапала б месца для творчасці. Але не. Як кажуць, і ў нашай справе не абысціся без лыжкі дзёгцю ў бочцы з мёдам. І вось тыя, каму не пашанцавала на бягучым тыдні. Александр Сухараў. Да сустрэчы. Валы пагубіла, сама заблудзіла, прыбілася дзеўка да к бітай дарозе, да к бітай дарозе, да к белай бярозе. Ой, выйду я на вуліцу. Вікторыя Алешка. Яшчэ пачуемся. На вуліцы ўсё трава мурава. На вуліцы ўсё трава мурава. Дзе не гляну, то чужа старана. Гуляла дзяўчына Уладзімір Пугач. Прызнаюся, нечакана. в саду, гуляла і рвала зялёну траву, шыпала, кідала аж пад варата. Не смейся, казача, што я сірата. Ой, хмелю мой, Влада, развітваемся ненадоўга. хмелю зеляненькі, дзе ж ты, хмелю, зіму зімаваў, што і не развіваўся. Зазвенели, зазвенели Вайсіці, зазвіняць яшчэ сонейкі. Прилетели конники, едут казаки на гостиный двор. А на дворе девоньки, а на дворе девоньки, а на дворе девоньки, як на подбор. Сябры, вярнуць выканаўцаў, якіх мы згубілі сёння, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ВКонтакте і зноў наталяйцеся любімымі песнямі ў выкананні любімых артыстаў. Галасаванне ідзе на сайце ў раздзеле «Нацыянальны хіт-парад» з нядзелі па сераду. Не забывайцеся таксама, што прагаласаваць можна не больш за 5 кампазіцый. А зараз я звяртаюся да спісу тых, хто далучаецца да хіт-параднай каманды «Мары». Сябры, не шкадуем далоняў, не скупімся на апладысменты. Сустракаем і вітаем. Выпраўляла маці сына у салдаты, выпраўляла маці сына у салдаты, маладу нявестку. Прыйшоў сын да хаты, здравствуй, родна маці, дзе моя дружына, што не ідзе ўстрачаць, і дзе моя дружына, што не ідзе ўстрачаць. І не пытайся, сыну, пра тую прычыну, бяры тапарыну, сячы тапаліну, бяры тапарыну, сячы тапаліну. Ой, маці мая, маці, ой, што ж ты нарабіла, мы ж так кахаліся, ты нас разлучыла. Ой, маці мая, маці, ой, што ж ты нарабіла, мы ж так кахаліся, ты нас разлучыла. Ой, запала ты дорожка снежком, ты дорожка снежком. Ой, не дойдзе, ты бабулька пешком, ты бабулька пешком. Запрагайте, ты 12 волов, ты 12 волов. Отвезите вы бабульку домой, вы бабульку домой. Запрагайте, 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 отвезите. Запрагайте, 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 отвезите. А бабулька, ты поезды любя, ты поезды любя. Я на усім нам, ты горелки купя, ты горелки купя. Запрагайте, вы 12 собак, вы 12 собак. Отвезите, вы кумочка в кабак, вы кумочка в кабак. Запрагайте, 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 отвезите. Запрагайте, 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 отвезите. Запрагайте, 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 отвезите. Запрагайте, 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 запрагайте. Каля рэчкі, каля броду дзяўчына стаіць. Я надзеюся на воду, штосьці гаварыць. Ой, чаму ж я, чаму ж некрасіва? Ой, чаму? Некрасіва, нешчасліва. Ой, чаму? Покахала казаченьку рано по весне. твой лёс. Ён яе шануе, любіць, шкода мне да слёз. Ой, чаму ж ты, чаму некрасива? Ой, чаму, чаму? Некрасива, нешчасліва, ой, чаму, чаму? Ён чарнявы, кучаравы, ясны свет зары. Ты чарнявы, кучаравы, да другой не ідзі. Ой, чаму ж ты, чаму некрасива? Ой, чаму, чаму? Некрасива. Дзяўчына ой, стаяла, дзяўчына маладая. Там стаяла Каліна. Чубарыкі, чубчыкі, дзяўчына цвет каліны ламала, ламала, ой, ламала, ой, ламала, ой, ламала. Чубарыкі, чубчыкі ламала, ды ў пучочкі вязала, вязала, ой, вязала, ой, вязала, ой, вязала. Там стаяла Галина. Чубарыкі, чубчыкі вязала, чубарыкі, чубчыкі вязала, ой, вязала, ой, вязала, ой, вязала. На дорожку кидала, кидала, чубарыкі, чубчыкі кидала, ой, кидала, ой, кидала, ой, кидала. Класныя выканаўцы з класнымі песнямі да нашай кампаніі далучыліся. Ну а тыя, хто нікуды не знікаў, гэта не меншы клас. Гэта, калі меркаваць па выніках галасавання з месяца ў месяц, няспрэчны знак якасці. А вось уласна і яна, ваша цудоўная дзесятка тыдня, сфарміраваная, як заўсёды, на падставе вашых сімпатый. Пачынаем ушанаванне і ўганараванне лепшых з запрашэння выйсці на нашу імправізаваную сцэну Сашу Нэма. Паклоннікі, трыумфуйце, ваш кумір па-ранейшаму ў абойме. Крыху, праўда, згубіў папярэднія пазіцыі, але галоўнае, застаўся ў спісе лепшых. Саша Нэма, 10-ы. Мельница, мельница, а на горы мельница, мельница. Заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь у нацыянальным хіт-парадзе сапраўднае яго ўпрыгажэнне і наш гонар. Так што, шаноўныя, асабіста выказваю вам удзячнасць за актыўнае галасаванне. Але няма межаў дасканаласці. Не збаўляем абаротаў, не губляем запалу, галасуем. А Ірына Дарафеева сёння 9-я. Восьмае месца. Атрымаць яго ўладальніку дапамог, па-першае, талент, па-другое, талент, па-трэцяе, правільна, талент. А на версе гэтай, вобразна кажучы, піраміды вы, шаноўныя фанаты, не сядзелі, склаўшы рукі на тыдні, не спалі ў шапку, а дастойнай справай займаліся. Георгію Калдуну забяспечвалі месца ў рэйтынгу. Атрымалася, Георгій Калдун восьмы. Доля ты з вадою, а я следам за табою. Прыплылі да беражочку, прыплылі да беражочку. Та й паселі на жвірочку, дай паселі на жвірочку, написали по листочку, написали по листочку. Зелененьким, под кусточком зелененьким. Крочым далей, уздымаемся вышэй, заняць сёмую прыступку хіт-параднага п'едэстала я запрашаю, вы зараз здзівіцеся, як і я, Лесю Котуш і Славу Нагорнага. Так, некалі бясспрэчныя лідары сёння аказаліся даволі далёка ад пераможнага месца. Але я прапаную не раскісаць і не апускаць рукі. Куды прадуктыўней і эфектыўней за справу галасавання за куміраў узяцца ўсёй грамадой, выправіць становішча дуэта. Ляцеў ворон маладзенькі, цераз зялён сад, а ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Ці не выйдзеш, дзяўчынанька, замуж за мяне? Я прыеду са сватамі заўтра да цябе. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Адказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло сонца за ваконца, за зялёны сад, а ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Шостая прыступка. На ёй размяшчаецца чароўная, абаяльная, галасістая. Ну, здагадаліся, пра каго я? Якія ў каго варыянты? Так, хто сказаў Кейсі, бінга, гэта яна. Кейсі, не дазваляеце вы выбыць дзяўчыне з нашага шорт-ліста і правільна робіце. Кейсі з намі, а значыць, у нас ёсць магчымасць зноў захапіцца яе выдатнай песняй. Кейсі, выходзь да паклоннікаў. Вечарамі золакам аж да ранку вышывала дзеўчына вышыванку. Вышывала дзеўчына, вышывала чорную і чырвоную нітку слала. Вышывала дзеўчына, вышывала чорную і чырвоную. Вечарам на гулянку падару я міламу вышыванку. Насі мой соколику, час кохання, хай загреє серденько для кохання. Насі мой соколику, час кохання, хай загреє серденько. Ой. Для кохання. Let's go, let's go. Everybody now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, dance. Пятае месца. На залатой хіт-параднай сярэдзіне сёння размяшчаюцца Дмітрый Карась і Марыда. Я б, вядома, многае змог расказаць пра гэты таленавіты дуэт, і дыфірамбы прамаўляць для мяне зусім не складана, асабліва калі яны цалкам заслужаныя. Але прыродная сціпласць, прызнаюся шчыра, не дазваляе. Ды і на што словы? З куды большым задавальненнем мы зноў заспяваем для вас, дарагія нашы фанаты. Дмітрый Карась і Марыда, дзякуючы вам, сёння пятыя. У мураванай мураванцы віно да віно зелено. Стаїть конік на стоянці, віно да віно зелено. Овса не есть, воды не п'є, віно да віно зелено. Молодий панічик по головці б'є, віно да віно зелено. Небі, небі, славний панічик, Віно да віно зелено, як ти будеш женитися, віно да віно зелено. Я твою паненку славно перев'язу. Віно да віно зелено, і сукенки не замажу, віно да віно зелено. Будем ехать полем бором, вино да вино зелено. Полем каменным, лесом коренным, вино да вино зелено. Я ты камени поперекопаю, вино да вино зелено. Я ты корени попересякаю, вино да вино зелено. Дяди молодого, словно перевязу, вино да вино зелено. Усё пасохла, усё павяла, да ўсяго яшчэ і снегам засыпала. Але не спалохаеш прыроднымі з'явамі сапраўдны талент, і няма чаго канкурэнтам сілы марнаваць на безвыніковыя дзеянні. Лепей далучыцца да каманды прыхільнікаў гурта «Пава» і шчыра радавацца іх поспеху. Чацвёртая «Пава» сёння. Всё посохло, всё повяло, а Травка зеленей. Ніхто мяне не жалее, прыйдзі, мілы, пожалей. Ніхто мяне не жалее, прыйдзі, мілы, пожалей. Пожалел бы цябе, міла, да не думаю я брать. Через месяц, через другі собираюсь покидать. Через месяц, через другі собираюсь покидать. Як надумався, то кидай, як надумався, бросай. Только дай много словечка, никому не передай. Только дай много словечка, никому не передай. Давай, милый, поклонимся, всё равно нам не гулять. Хоть на сердце легче будет тебе кумом называть. Хоть на сердце легче будет тебе кумом называть. Надышоў час уручэння ганаровых хіт-парадных грамат і каштоўных медалёў. Пачнём з бронзы. Пад вашы бурныя апладысменты я запрашаю на п'едэстал гурт «Фолк-хор». Старажылы песеннага спаборніцтва не збіраюцца саступаць некалі адваяваныя пазіцыі. І мы не супраць, мы толькі за фолк-хор. Трэцяе. Был на свеце хлопец даволі малады, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Селі, як заўжды, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Ой, ці чулі вы, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Тут трапілась няшчасце, напалі ворагі, забралі дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забралі дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі вы, забралі дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі. Апамятаўся ды крыкнуў, што цалы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы? Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Новы тыдзень не прынёс неспадзяванак адносна выканаўцы, што другую, сябры, другую прыступку у нас займае. Серабро атрымаць гэта, я вам скажу, не проста вынік, а ого-го, які вынік. Таму з задавальненнем віншую Аню Зайцеву з поспехам і запрашаю на сцэну. Вельмі ж хочацца асалоду ад выканальніцкага майстэрства атрымаць. Вербіца, пад гарой карчомка, а ў той карчомцы весь мой род гуляе, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляе. І мяне, мяню успамінае, мяню успамінае, успамінае. Сястрыца лепшую долю мае, ды з намі гуляе, ды сваю лепшую долю мае, ды сваю лепшую долю мае. Лепшую долю, лепшую долю. Цераз воду паплыву ў чоўне, я да белай поўні, да яе, я да белай поўні, паплыву, паплыву, паплыву ў чоўне. Ну што, даспяваліся мы да першага месца. Як думаеце, хто на гэтым тыдні на ім па-гаспадарску уладкаваўся? Хто з вышыні на ўсіх пазірае і ручкі з задавальненнем пацірае? Зараз даведаемся, толькі яшчэ раз нацешымся ўжо пачутым, убачаным. Десятае месца Саша Нема. А на гары мельница, мельница. Ой, гер-вер-вер, герцем, перцем, лупцем, дубцем, мельница. Ой, гер-вер-вер, герцем, перцем, лупцем, дубцем, мельница. Ирина Дорофеева, 9-й радок. Плыві, доля, ты з водою. Георгий Колдун, 8-й. Приплыли до бережочку. Приплыли до бережочку. Летел ворон молоденький, Леся Кодуш і Слава Нагорны, сёння 7-е. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Вечарамі золакам аж да ранку вышывала дзеўчына вышыванку. Вышывала. На 6-м месцы Кейсі. Вышывала чорную і чырвоную нитку слала. А у сада не есть, воды не пей, вино. Дмитрий Карась і Марыда у рэйтынгу 5-е. Молодый паничек по головце бей, вино да вино, зелено. Всё посохло, всё повяло. Пава, 4-е. А ты травка зеленей, никто меня не жалеет. даволі малады. Любіў ён дзеўчыноньку, ды сырам пірагі. Трэцяе месца «Фолкор». Ой, ці чулі вы, любіў ён дзеўчыноньку, ды сырам пірагі. На горе вербица, под горой корчонка, а у той Аня Зайцева «Серебро». Гуляе, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляе. И меня вспоминает. Першае месца. Вольга Сацюк. «Яно зноў тваё». За цябе аддадзена максімальная колькасць глядацкіх галасоў. Як ты гэта робіш? Абяззброіла талентам сапраўдных эстэтаў і тонкіх знаўцаў беларускіх песень і чарговы раз дасягнула запаветнай мэты. Вольга Сацюк. «Золата». Ой, пала горлица лебяду, ой, пала горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Див-див на село, кив-мир на яго, я на любка яго, я на любить яго, я на пойдзе замуж за яго. Идите, горлику, не журись, идите, горлику, не журись, на чужие горлицы не дивись, на чужие горлицы не дивись. Див-див на село, кив-мир на яго, я на любка яго, я на любить яго, я на пойдзе замуж за яго. Бо чужие горлицы улетят, бо чужие горлицы улетят, я на тебе горлика не схотять, я на тебе горлика не схотять. Див-див на село, кив-мир на яго, я на любка яго, я на любить яго, я на пойдзе замуж за яго. Я на любка, я на пойдзе замуж за яго, я на любка, хей-е, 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 я на пойдзе, хей-е, замуж за яго, хей-е. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» у Кантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.